першы на гэтым тыдні і адзіны. Ну, спачатку пахвалюсь. Вот такое во і вот такое во мне падарылі на дзень нараджэння. Паглядзіце стрым про то, што мне 49. Як вам? Нічого? Шчыра кажучы, мне падабаецца. Ладно, трэба апрануцца, таму што у Батуми толькі плюс 17. І калі шчыра, крыху так не вельмі цёпла. О, мой фон бачны. О, робім ось так. Щоб было крыху прыемна. І сёння я хочу пагаварыць і расказаць сваю гісторыю пра то, да чаго ж быў прыурочаны сёння лукашысцкі суботнік у Беларусі. Ведаеце, аказваецца, грошы, якія смаглі адабраць в арганізацыі людзей, пойдуць на збудову і адкрыццё і абсталявання цэнтра патрыятычнага выхавання. Блин, ну, натуральны Савецкі Саюз, толькі в больш маленькіх межах. І, ведаеце, я рашыў згадаць пра то, што ж такое было выхаванне патрыятычнае в мой час, калі я быў падлеткам, малодшым, старэйшым, да і, в прынцыпе, нават дзіцёнкам. А ўзгадаць там пра што і параўнаць з тым, што робіцца зараз, і перспектывы прапанаваць, чым это абярнулася у будучыні. Што ж уяўляе так званае патрыятычнае выхаванне? Прыходзяць менты, амапаўцы, паказваюць зброю, а в руки даюць не зброю. В руки даюць дубінкі, шаломы іхнія, щоб ім ніхто палкай па галаве не даў, і шчыты. І вучаць біць адзін аднаго дзяцей. Да, гэта патрыятычна. Біць тых, хто не згодны з вашай пазіцыяй, это вельмі патрыятычна. Толькі патрыёты каго? Александра Григоровича, да? А, так, бачыце, мне прорываюцца расійскія словы дагэтуль. Патрыёты Александра Григоровича, так? Ну і класы робяць патрыятычныя, куды зганяюць тых, хто павінен пайти в шэрагі тых, хто будзе біць всіх астатніх і трымаць вось тут, чтоб не вырвались, блин. Ну, хай паспрабуюць. Некаторы час это і атрымаецца, як зараз, напрыклад. Наконт таго, чаму ж грошы адбіраюць, а не рэальна хто-то пералічвае, ну, таму што я, мабыць, таксама адпрацаваў, як і вы, большасцю. А хто не з Беларусі глядзіць, то раскажу. Ведаеце, грошы проста ставяць пунктик, павінны пералічыць такую-то суму з кожнага работніка і з арганізацыі ў цэлым. Робіце вы што-то тады, не робіце, насамрэч не мае ніякага значэння. Напрыклад, адзін з суботнікаў апошніх, які спрабавала рабіць ганцаўскае райпо, які я памятаю, быў, як бы там вам так сказаць, грэблі ліству на адной тэрыторыі, а на другой тэрыторыі секлі кусты. Прытым сагналі туды ўсіх, уключаючы бухгалтароў, кіроўцаў. Я, дарэчы, адзін, хто умудрыўся з гэтага вылазацца. Да, это быў, конечно, прикольны спосаб. Я такі зрабіў выгляд, што я паехаў туды, дзе трэба было секчы кусты. Это один год. Былі ж і іншыя гады. После пары удараў взяў крыху, дзяргануў свой пальчик, показаў, зрабіў выгляд, што вы хочаце мне после дежурства, щоб я тут калекай застаўся. Бачце, я сабе палец. Бляха, палец посек. Блин, що ви від мене хочете? Щас руку, що ли, хочете, щоб отсек? Ці ногу? А коли я йому по голові попаду випадково, ну, що ж ви робите-то, поганці? Ну, прикладно ось так, один раз я вилазився від суботника. Ну, а наконт патріотичного виховання в совєтський час, ну, воно було, звісно, цікаве. Перше, що я пам'ятаю, не пам'ятаю, ці то в другому класі, ці в третьому, у школі номер 2 города Ганцевича, нам всі вручили кучу членських білетів.
Таварыства кнігалюбаў, таварыства чырвонага крыжа і паўмесяца, таварыства, бляха, я не памятаю все, калі шчыра, вот это я два памятаю, но там пачка была 3 ці 4 разнастайных кніжачкі. І адправілі дадому з бацькоў, што ну, грошы давай. І пажадана не за гэты год, а хаця б гадоў за 10 адразу платеж внесі. У меня бацькі вот з такімі вачыма паглядзелі. Я не памятаю нават, шчыра кажучы, чи я тады аднёс грошы ці не, але я тады яшчэ зусім малы задумаўся. То есть хочуць, щоб мне менш цукерак і цацак бацькі купілі, щоб просто вот так аддаў грошы, а ты ідзі нахрен, як хочаш. Да? Это быў першы шчулчок, але яшчэ не затрымаўшыся доўга ў галаве. Потым я да 4 класы вучыўся в другой школе, потым зімой перайшоў у 3. Так там здарылась 2 вельмі прыкольныя штукі, якія ну вельмі запомнілись. Я быў па некаторых прадметах прям выдатнікам. Гэта такіх як геаграфія, гісторыя. І аднойчы незадоўга до конца года задалі пытанне. О, чуеце, які прикольны фон? Ну, Батумі. Это нормально. Задалі пытанне, что такое Ленин. Ну, куча фільмаў крутилась. В фільмах что говорилось? Подпольная кличка. И я, выдатник, атрымаў 2 балла. О! Ну, что я могу сказать? Все мои спробы что-то патлумачыць принесли вот такі вынік, нулявы. І мне тады было патлумачана слово, якое я запомніў на ўсё жыццё. Трэба было напісаць псевданім. Я, калі шчыра, тады яго не чуў нідзе. Падпольная клічка, клікуха чуў. Псевданім? Да, що, правда? Ну, ладно. Быў яшчэ адзін цікавы момант. Тады ж адбывалася барба з рэлігіяй. І в моім класе быў такі Коля Качанович. Хлопчык, ну, нормальны, 3-4 бала ацэнкі, вучыўся не кепска, не добра, серадняк. Але яго чаму-то любілі выклікаць да дошкі і расказваць, які ён разумова адсталы, які ён памылку робіць в жыцці, што ходзіць, куды вы думаеце, малітоўны дом. Яго бацькі былі пратэстантамі, і ён быў пратэстантам таксама. І вось, дзякуючы таму, што ён прям маў якую-то веру, яго рэгулярна вызывалі да дашкі і песочылі. Прытым ганьбілі яго пры ўсіх. І нават тады ўжо ўзнікала пытанне, што это за хрень такая? Нормальны ж хлопец. Што вы хочаце, блин? Вы б лепш выклікалі вот там чалавек, які ў 4 класе ўжо курыў. А вот там вон дзяўчына была, якая умудрылась набухацца ў 4 класе. Хоць для Савецкага Саюза это была рэдкасць, але іх нікуды не выклікалі. Можа, бацькам давалі втык, але дошцы іх не выклікалі. А вот гэтага хлопчыка, які абсолютно нормальны хлопец быў, выклікалі рэгулярна, не раз і не два. Былі яшчэ такія непрыемныя моманты, якія заставлялі задумацца, што это за халера. Класныя гадзіны. Яны звычайна былі да заняткаў. Яны, дарэчы, доўжыліся нават, калі разваліўся Саюз, у вучэльні ПТВ-157, дзе я вучыўся. Яны доўжыліся, здаецца, да 94-го года. Сутнасць іх была простая. Трэба было якую-то тэму абмеркаваць, што пісалась у газетах і, звычайна, да заняткаў у школе. Альбо потым у вучэльні. Гэта значыць, што ты не паспіш лішнія паўгадзіны, а то і 45 хвілін, а ты павінен падарвацца. Твои бацькі, само сабой, павінны таксама патраціць на этот час. І пайти в школу, блин! Файна, правда? Ну, скончылось это тым, што, па-першае, я стаў ненавідзець пасля 4 класы, калі атрымаў 2 дзедулю Леніна і тых, хто расказваў, які ён хорошы. І перастаў глядзець фільмы
где рассказывались про дядулю Ленина. Такое выхаванне патрыятычнае аказалось в адваротны бок. Я стаў хаця б думаць галавой в патрэбным накірунку. Ну а в 90-91 годзе, прыкіньце, тады яшчэ існаваў камсамол, і всех спрабавалі загнаць в гэты камсамол, не гледзячы на то, што была перабудова і все такое. І памятаю кантраст. Калі ў 4 класе все-таки яшчэ хацеў в пионеры, и нас нават водили прымаць всех, прям, кто заслужил наибольш, к помнику, загінуўшым у другую сусветную. То тут у меня была одна думка, як бы гэта не вступить в гэты камсамол. Ну, и я вылузваўся рознымі спосабамі, адгаворкамі. Врэшце, мне, конечно, пашанцавала, разваліўся саюз, и камсамол як таковы знік. А многие мои одногодки, кто со мной вучились, яны яшчэ успели вступать в комсомол. Дарэчы, а давайте спытаем моего сябра, які трымае мой планшет и мне здымае, ці не спрабавалі его куды-то долучить в теперашні час? Ты часам не вступал в какой-нибудь БРСМ, что-то на кшталт этого? Кажу так, что я нікуди вступати не планував, але мене дуже планували і спробували втягнути у БРСМ, коли мені було 13-14 год. Ох ти як! І як це було? На той момент я ще до кінця не зрозумів, навіщо той БРСМ і все остальне з цим зв'язано. І яны під рознымі прапановамі мяне туды зацягвалі. Спачатку, што вось мы табе будзем смачней карміць, што вось мы табе будзем там зачыняць дзесьці вочы, што вось там будзем лепш табе пакідаць балы ў школе. Я спрабаваў з этого, так скажем, вылузывацца. Так это ж подкуп. Ну, можна казаць, што гэта як подкуп. Ну, гэта зараз уже відавочна. На той момант для мяне гэта было, магчыма, 10 і плюс, таму што я ў школке вучылася дрэнна, і з какого-то боку гэта магло мяне выцягнуць. Так і вось, атрымалось што? Я скасаваў, вылузываўся, а яны взялі і без майго ведама пачалі рабіць, ну, афармленне у той БРСМ. В сенсе, ты хотя бы ведал про это? Самое цікаве, что я тое не ведал. Во, правда? И одночі я просто прихожу у школку, и они мне выдают картку БРСМ с моей здымкой и остальными дадзённымі. И кажут, вось, віншуем тебе, что ты вось один из нас. Ты прям радостный был, да? Я был настолько радостный, что очи мои закатились, и улыбка опынілась знизу. А далей яны першае, што прапанавалі, ну, ты прыходзь вось там на суботнік, дапаможаш нам лісця грэбсці, дапаможаш нам яшчэ штосьці паднесці, а мы табе скасуем урокі, не пойдзеш на урокі. Ось і такім чынам яны рабілі на той момант, ну, можна казаць, бескаштоўную рабочую моцнасць са шкаляроў. Далей я сышоў пасля 9 класу школы, апыніўся, ну, поступіў у ліцэй, дзе працягнуў гісторыю з БРСМ. Там потрапіла мне класуха, якая была зацікаўлена ў тым, каб зацягваць всех, хто звязан з БРСМ, усялякія справы. Таму што ёй за тое давалі прэмію больш. Акрамя таго, маглі яе павысіць, ну, то бок, абяцанкі. А тых, хто удзельнічаў і ўступаў у БРСМ, ну, студэнтаў, ім прапанавалі такую рэч, што ось ты ўступіш, ты там зробіш штосьці, а мы табе на 50 рублёў, там, 70 рублёў больш стыпендіі дадзім. Нават яшчэ, можа, накормім. Ох, які подкуп, прям, і грошыкі. І харчовая добавка. Я-я-я. А для кагосьці ты 50-70 рублёў, гэта былі грошы. Не, ну для такого ўзроста, для большасці, мабыць, все-таки это были грошы, я так думаю, калі без жартаў. Ну, у тым ліку. У тым ліцэі да халеры было тых, хто быў вёскавыя, а не гарадскія.
І для іх любі гроші былі прямо дуже патрэбны. І яны былі гатовы уступаць гэты БРСМ і пагаждацца на умовы БРСМ. То бок рабіць нейкую працу, нешта там падмятаць, прыбіраць, рабіць працу там за тых же, напрыклад, дворнікаў. І вось такім чынам уцягвалі як з вышэй ступені, то бок настаўнікаў. А настаўнікі былі зацікаўлены сюды цягнуць студэнтаў, таму што, як я і казаў, настаўнікі атрымліваюць таксама за гэта свае асабістыя плюшкі. Там прэмію, нейкія там умовы і все астатняе. І прыкладна вось такім чынам з подкупам працаваў БРСМ 10, ну, прыкладна 12 год таму. А сколько тебе, калі не сакрэт, цяпер? А зараз мне ўжо амаль 29, і гэта вось было яшчэ прыкладна 2014-2013 год. Угу. Ну, сейчас, конечно, я думаю, крыху старанней туды зацягваюць. Безумоўна, з улікам, што зараз яны пачалі рабіць, скажем так, патрыятызм у сэнсе, што ось гэта все кепскія, все вакол варагі, што ось БРСМ гэта прямо тая установа, куды трэба ісці, каб абараніць дзяржава, каб ось з дзяцінства ведалі вы хто, што ось вы быццам сапраўдныя такія беларусы пад укладам Расіі. А, вот да, дарэчы, сапраўдныя беларусы. Так а што там беларускае є? Там што-то, напрыклад, гутараць па-беларуску, на беларускай мове. Там вывучаюць хоць крыху дадаткова культуру, гісторыю нашу, ці што, ў прынцыпе, што там є ад беларускасці? У тым тыя сэнсе, што там няма нічога. Угу. Там галоўнае, што мы разам з вялікай Расіяй, так сказаць, да? Ну не тое, што толькі гэта, а яшчэ і як у мінулым яны карыстуюцца зноў жа тымі студэнтамі, шкалярамі, каб рабіць нейкія працы, там дасылаць іх, напрыклад, на тыя ж там поля маркву збіраць. Бясплатная працоўная сіла. Або там зноў жа тыя лісце грэбсці, або там яшчэ штосьці навучаць, там вось што ёсць там, напрыклад, нейкі там змагары, ёсць там яшчэ хтосьці. А ось мы, вот это вораг Беларусі, да, можа расстраляць мяне. Мы пад чырвона-зялёнымі калярамі, такія вось абароннікі, такія прямо дзяржаўныя, сапраўдныя. Да, ну... І калі ты пачынаеш вось з такімі, напрыклад, гутарыць, нават падлёткамі, ім ужо можа дужа складана распавесці, што гэта не зусім правільна, што ёсць іншыя кропкі бачання ў свеце. А яны, ну, іх пічкаюць вось гэтай прапаганды і дуже моцна зараз праз БРСМ. Ну, я подозрюю, што все-таки людзі, якія не лянуюцца чытаць, глядзець інфу дзе-небудзь в інтэрнэце, могуць разабрацца, у чым правда, а ў чым не. На жаль, такіх людей не шмат. І тут, я бы казаў бы, большая колькасць залежыць ад сваякоў, бацькоў, якія могуць дуже моцна паўплываць. І растлумачыць, чаму. Ну, в прынцыпе, і так. І да чаго, як працуе той же БРСМ, што такое, ось, напрыклад, Беларусь, якая сапраўдная Беларусь, якія былі імпрэзы ў мінулым, што у нас увогуле уяўляе гісторыя Беларусі. Ну і як от лічыш, калі раптам прыйдзецца абараняць Лукашэнку, гэтыя так званыя патрыёты пойдуць за яго паміраць? Я думаю, што пойдуць, ты прям думаеш, што пойдуць? Частцы. А, то есть самыя фанацікі. Самыя фанаты і тыя, хто не змаглі знайсці іншыя крыніцы інфы і не даведацца, што это такое і як яно працуе, як працуе лукашэнкаўская сістэма, навошта яны робяць гэты БРСМ, навошта яны робяць гэту прапаганду праз БРСМ і все астатняе. Ну, я б сказаў, што, на маю думку, все-таки шансаў, што это будзе большасць мала, таму што мала што розныя крыніцы інфы є, в том же інтэрнэце. Я думаю, што і бацькі где-то что-то гавораць. І мой прыклад паказвае, што большасць нас зусім не гарэлі гэтай піянерыяй, гэтым камсамолам. Гэта была зноў жа фішка для подкупа. Таму што, дарэчы, у нас таксама подкуп быў. Ты ж 90-91 год. Напрыклад, ты мог хадзіць бесплатно на дыскатэку, в відэасалон. А відэасалоны тады былі вельмі папулярныя. Я вот забыў это сказаць. А так, у нас таксама быў такі подкуп.
Ну, тоді я вже так само додам, тому що у нас, я так само ось успомнив, пропонували так само, що ти можеш, наприклад, потрапити у який державний там спортивний зал, коли ти удільник БРСМ, ти можеш потрапити там у басейн, ти можеш ще кудись поїсти. І все тільки коли ти удільник БРСМ. А, то есть, коли ти не удільник, то ти... Тоді не безкоштовно і за гроші. Угу. Ну, от такі от державний Але подкуп. ти повинен і улічувати їх цікавості, виконувати їх цікавості, коли ти удільничаєш у БРСМ. А вони можуть не питатися у тебе, хочеш ти туди вступити чи ні. Вони просто тебе затягнуть туди, навіть не питають. Ну так, от такого прийшов, вручили квиток. Не хочеш, будуть підкупати. Ну, до речі, навіть при всім треші Совєтського Союзу, в опошні годи, коли підлітком був я, так, щоб ти прийшов, нічого не ведаючи, і тобі вручили білет членський, не було такого. Як мінімум там, де я вчився, не було такого. Це значить, Совєтський Союз прям в своєму розвитті совєтські традиції на новому вітку. Ну, я, до речі, сподіваюся, що тим не менш, ніхто не буде особо вступатися за теперішню систему, тим більше, що вона показує, що нічого хорошого вона не несе. По-перше, вона знищає як такову ідентичність білорусів. По-друге, нас вже втравили в те, що ми соагресори в війні, як держава, як мінімум. Ну, ось така історія з моєго життя і виснови, а виснови, в принципі, робіть самі. Можливо, я помиляюсь, а має рацію Микола, який розказував за кадром, і все-таки буде достатково тих, хто буде обороняти Лукашенку, коли раптом прийдеться. Ну і наприкінці стрима, як звичайно, напишіть комент, що ви по этому поводу думаете, ті сутикались вы, ті ваши родные, знайомые с таким. Поставьте, коли ласка, подобаечку. Ну и пару фишечек. Вот это у нас Москаль. Это мой антистресс. Я вельми люблю його колотить, коли у меня кепский настрой. Може і вам треба зробити щось подобне з чиїм-то портретом, чи просто надписом. І прикиньте, сьогодні картвели так рано зайшли додому. Что-то навіть дивне. Ну, дороженькі, до побачення, до нових зустріч. Що, не попав? Оп. І ще не попав. Что-то я... Елки. Окей. Дякую. 22 хвилини.